Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Хвала Христу, шановныя нашы слухачы і гледачы на YouTube-канале. Сёння ў нас у гасцях прадстаўнік самай вялікай манаскай мужской супольнасці у Беларусі, менавіта браты Капуцыны, і з намі ў студыі брат Ян Садоўскі. Хвала Христу, шчыра вітаем і дзякуем, што да нас прыехалі. Можем так казаць, што Капуцыны гэта прадстаўнікі такога сямейства францішканскага. Ну так, сям'і францішканскай, так. Можа, раскажыце, калі ласка, пра вашу галінку. Это ўжо галінка, гэта не тое слово, бо вас вельмі шмат. Раскажыце, калі ласка, калі вы з'явіліся і, можа, чым адрозніваецеся ад іншых галінак? Так. Увогуле, гісторыя Капуцына вельмі цікавая, таму што калі звычайна паўстае якісьці ордэн, то ёсць там заснавальнік якісьці святы, там ці святая, і тады браты альбо сёстры, яны гавораць, што вось мы там лічым сваю гісторыю ад гэтага, там якісьці момант важны у жыцці гэтага заснавальніка становіцца якімсьці такім таксама важным для жыцця ўсёй супольнасці. З Капуцынамі ж усё так дагары нагамі троху, таму што мы лічым сваім заснавальнікам святого Францішка, які памёр у 13 стагоддзі, а фактычна мы існуём толькі ад 16 стагоддзя. І гэта вось нема ў нас такога заснавальніка, святы Францішак, але не можна сказаць, што ёсць якісьці такі першы святы Капуцын, з которого пачалася наша супольнасць, пачалося развіццё там, таму што гісторыя Францішкана заўсёды вельмі такая заблытаная, і там шмат чаго адбываецца. Можа, таксама тому, што Францішак ён быў такой асобай няпростай, скажем, у яго там было шмат фантазій, ідэй, ён быў такі таксама творчай натурай, не? Вось, і, канешне, тое, што ён пасля сабе заставіў, і ордэн, і ўсе тыя ягоныя лісты, што ён напісаў, гэта пасля так пачало развівацца, і вось адной з такіх праблем, можна сказаць, альбо пытанняў у жыцці ордэна братоў меншых, бо это першы ордэн, які паўстаў, вось Францішак, можна сказаць, заснаваў, гэта ордэн братоў меншых. Вось, і ён заставіў нам такія правілы жыцця, рэгулу мы яшчэ это называем часамі, дзе напісаў, як браты павінны жыць, што павінны рабіць. Яна вельмі каротенькая, вельмі простая, не? І на той час яна была паўнаактуальная, і гэта ахапала братам. Але з часам часы змяняліся, і у братоў узнікалі пытанні, як захоўваць гэту рэгул, гэтыя правілы, таму што вельмі часта браты ўспамінаюць там у размовах, што адно з правілаў гэта, што браты не павінны ездзіць на кані. І здаецца, у той час гэта было актуальна і зразумела, а для нас цяпер не ездзіць на кані. Я асабіста не ведаю ніводнага брата, который бы ездзіў на кані цяпер дзесьці, не? І вось у такіх сітуацыях паўставалі пытанні сярод братоў, што нам рабіць, як нам гэта разумець. Ці фактычна трэба вось так захоўваць рэгул, ці гэтыя правілы не ездзіць на кані, ці ўсё ж такі это трэба неяк інтэрпрэтаваць, неяк дастасоўваць да нашых часоў, да нашага свету. І з-за гэтага паўставалі розныя пытанні, розныя такія групы ў ордэне меншых братоў. Вось, і аж дайшло да таго, што, калі не памыляюся, у 1517 годзе папа выдаў такую булу, што сказаў, што ўсё, хопіць, будзе парадак, і падзяліў ордэн на две галіны. Браты меншыя і браты меншыя канвентуальныя. І сэнсам гэтага было не падзел, толькі прывесці ў парадак ордэн, каб ужо не было больш падзелаў. Вось выберыце сабе, што вам падабаецца, ці такі больш радыкальны спосаб жыцця, ці больш такі адпаведны да сучаснага свету, тагачаснага свету. Вось, і папа ўжо думаў, што будзе супакой урэшце, не? Падзяліў, ўсё, маеце два варыянты, жывіце, не? Аднак і браты на гэтым не затрымаліся. Браты канвентуальныя, так, яны прынялі гэты стыль, новы жыцця і жылі згодна з сваім разуменнем правілаў святого Францішка. Але меншыя браты, яны ўсё роўна, там было такое змаганне вось у ордэне, што не тое, што змаганне, яны шукалі такой аўтэнтычнасці, яны хацелі вярнуцца да крыніцаў, яны хацелі таксама максімальна наследаваць святога Францішка, да?
І там увесь час зноў паяўляліся новыя групы, браты, которые хацелі жыць так, як бы увесь час там так нешта ўсё бурлела. Вось, ну і паявіўся такі адзін брат, яго звалі Матэо, бо гэта ў Італіі ўсё адбывалася, з Башо. Вось, і ён як бы папрасіў, ён увогуле не хацеў засноўваць новы ордэн ці якусь там групу, ці што, ён проста папрасіў, што хоча жыць так трошка асобна, служыць хворым, там, бедным, і такі праводзіць вельмі убогае жыццё, такое радыкальнае, можна сказаць. Ну, і атрымаў згоду на гэта, і пачаў жыць, а да яго прыйшлі яшчэ два браты. Дарэчы, яны былі паміж сабой родныя, Рафал і Людвік з Фасамброна, і яны кажуць, мы хочам так, як ты. А говорыць, я не патрабую вучняў, там, ці кагосьці, хто будзе так, як я. Не, калі хочаце, жывіце каля мяне, як бы не праблема. Вось. Ну і браты, яны сапраўды так моцна ўвайшлі ў такую паслугу бедным, асабліва хворым, тому што это 16 стагоддзя, эпідэміі розныя. Вось. І ўсё ж такі генерал, это наш вышэйшы настаяцель, ён вырашыў, што не, ўжо хопіць падзелаў, хай браты вяртаюцца у супольнасць і это. І ім пагражала як бы, ну, такая ліквідацыя, іх маглі ўжо як бы вярнуць у ордэн, і тады за іх заступілася княгіня, потому што браты жылі ў Камерыно, это такая невялікая мясцовасць у цэнтральнай Італіі, і гэта мясцовасць належала роду Чібо, і там была такая княгіня Кацярына Чібо, і яна заступілася за братоў, тому што яна як бы бачыла іх ахвярную працу для хворых, для бедных, і яна папрасіла для іх дакумент у папы, каб яны маглі праводзіць такое, ну, трошка самастойна аўтанамічнае жыццё. Вось, і з часам да іх пачалі далучацца браты, яшчэ больш. Вось, і там было такое троху змаганне ўвесь час з братамі меншымі, таму што яны перажывалі гэты падзел у ордэне, таму што як бы зразумела, это заўсёды як бы ну, такое балючае і цяжкае. Вось, ну, але гэта ўсё ж такі рэформа, мы так это называем, мне цяпер рэформа развівалася, братоў станавілася ўсё больш. Вось, ну і з цягам часу, дзякуючы зноў жа той Кацярыне Чіба, бо яна была, мне здаецца, пляменніцай папы рымскага, вось, яна там ведала, куды трэба пайсці, каго папрасіць. Вось, і браты атрымалі дазвол, каб на такую поўную аўтаномію ад меншых братоў. Вось, стварылі свае структуры, выбралі свой урад, настаяцеляў, і так пачалася, можна сказаць, это рэформа капуцынская. Это, канешне, ўсё-такі вельмі скарочана, таму што это яшчэ некалькі гадоў там трывала, аж пакуль у канцы канцоў папа не выдаў дакумент, што капуцыны гэта незалежная аўтаномная галіна францішканскай сям'і, і што яны ў такой жа самай ступені з'яўляюцца сынамі святога Францішка, як і канвентуальныя і меншыя браты. Вось, это ўсё адбылося ў 16 стагоддзі, больш-менш так і калі сфармавалася і... Так, калі паглядзім, то святы Францішак увогуле, калі быў заснаваны менавіта той ордэн Францішка? 13 стагоддзя. 13, а капуцыны ўжо рэфармаваліся до 16 стагоддзя, так. А скажыце, брат, як там увогуле... Можа так, а як гэтыя браты з Італіі дайшлі да Беларусі? Ой, гэта таксама вельмі цікавая гісторыя, таму што браты ў Італіі яны у тыя часы правадзілі таксама вельмі такое жыццё радыкальнае, і толькі ў сандалях, там не можна было абаграваць кляштараў, не ўжывалі печы, нічога. Вось, і яны вельмі гэтага трымаліся, і таму лічылі, што як бы для іх увогуле жыццё за Альпамі ў Еўропе, там на поўнач ці на ўсход, што гэта будзе, ну, папросту для іх нерэальна, не? Таму што немагчыма хадзіць босым, немагчыма жыць у кляштары без печы, не? Яны гэта вельмі трымаліся, і таму браты не адразу выйшлі, скажем, з Італіі, хаця з цягам часу, конечно, яны пайшлі ў Аўстрыю, Францыю. Вось, у Беларусь браты трапілі досыць позна, таму што ўсё ж, ну, з гэтых прычын, як я кажу, кліматычных і такога радыкалізму братоў. Вось, і першыя спробы, можна сказаць, такога паўстання каб стварыць якуюсь фундацыю, кляштар у Вялікім княстве літоўскім, гэта 10-18 стагоддзя. Вось, браты адразу прабавалі ў Вільні стварыць супольнасць, аднак там ужо і так было вельмі шмат ордэнаў жабрачых, вось, не знайшлі сабе месца, і таму стварылі 2 супольнасці ў Любяшове,
Гэта цяпер это на ўкраіне на мяжы з Беларусю пінскі гэта калісьці пінскі павет і таксама Юравіча, калі не памыляюся, гэта мозырскі павет. Вось і у Любашове там атрымалася стварыць і кляштар і парафію святого Францішка. Вось і там нават быў такі цэнтр для братоў, якія хацелі цэлебраваць альбо маліцца ва ўсходнім абрадзе. Вось, і там гэта сапраўды працавала, там браты адпраўлялі імшу ва ўсходнім абрадзе, прымалі таксама кандыдатаў, там была, ну я не памятаю дакладна ці семінар, але штосьці такое, як падрыхтоўка гэтых братоў. Вось, ну але, канешне, прыйшла ўсе гэтыя касаты, звязаныя з расійскай імперыяй, царская палітыка нішчыла і ліквідавала ўсе кляштары, ну і братам таксама прыйшлося з цягам часу адтуль выехаць і пакінуць эту пляцоўку. А ў Юравічах там была, перад намі там былі езуіты, у іх там быў вельмі вялікі комплекс, і там быў санктуарый Маці Божай. Вось, і браты туды былі запрошаны пасля езуітаў і зразумелі, што ўсё ж такі гэта не для нас, такі вялікі аб'ём працы душпастарскай і такая актыўнасць, мы ўсё ж такі больш у нас жыццё такое у кляштары. Вось душпастарства, конечно, як дадатак, не галоўнае. Вось, і браты пасля, мне здаецца, 8 год зразумелі, што яны папросту не змогуць не справіцца з усімі гэтымі абавязкамі. Вось, і яны пасля таксама выехалі з Юравічаў. Вось, а ўжо такое, можна сказаць, пусцілі карані капуцыны ў Беларусі. Гэта аж у 1938 годзе, калі яшчэ заходняя частка Беларусі належала да Польшчы. Польскі камісар это так называлі тады настаяцеля капуцынаў Польшчы, ён запрапанаваў, каб паўстала супольнасць у Пераломе. Гэта недалёка каля Гродна, цяпер это каля самай мяжы з Літвой. Вось, і ў Пераломе быў пабудаваны драўляны касцёл, драўляны кляштар, браты там пачалі жыць. Ну, але зноў жа, пачалася Другая сусветная вайна, зноў гэтыя землі вярнуліся ў Савецкі Саюз, і гэта ўсё складаная вельмі сітуацыя прывяла да таго, што большасць братоў выехала. Большасць братоў вярнулася ў Польшчу, засталіся толькі два браты, не святары, брат Крыспін і брат Караль. Вось, і яны там вельмі доўга трывалі. На жаль, у 50-х гадах касцёл быў разабраны, знішчаны. Кляштар таксама разабралі, перавезлі за Нёман, за раку, там, не памятаю, ці школу там стварылі, ці штосьці такое, ну, але улады някіх ўжывалі. Вось, а браты засталіся жыць у такой маленькай хаце, удваіх. Вось, і як маглі, там служылі людзям. З цягам часу брат Кароль патаемна вывучаў тэалогію і патаемна таксама прыняў святарскія пасведчанні. Вось, і пасля яны ў 1976, калі не памыляюся, пераехалі ў Ліпнішкі, дзе брат Кароль атрымаў дазвол ад уладаў, што можа цэлебраваць імшу і паслугіваць там парафіі мясцовай. Вось, у 86-м памірае брат Крыспін, а брат Кароль у 2004-м. Вось, і можна сказаць, што дзякуючы, таму што браты з Польшчы прыехалі толькі ў 90-х гадах, пачалі прыязджаць сюды да нас на працу, каб ўжо так маглі тут жыць і працаваць і служыць. Вось, ну і, канешне, пасля ўжо пачаліся таксама мясцовыя пакліканні. Думаю, што многія ведаюць нашага айца Анатоля. Гэта ось адно з першых мясцовых. Старажыл. Так, былі яшчэ два браты, айцец Вітальд і айцец Пётр, якія патаемна вучыліся ў Рызе за часаў Савецкага Саюза, і яны патаемна складалі шлюбы, уступалі ў ордэн. Вось, але вось ўжо калі пачалася вольная свабода, тады отец Анатолий, это вось першае такое пакліканне мясцовае. Ну і так пачалася развівацца наша супольнасць. У 97-м, здаецца, ўжо былі ўтвораны такія структуры нашыя манаскія. Тут спачатку это была віцэ-правінцыя, цяпер это кустодыя. Вось, ну і так неяк цяпер развіваемся больш-менш у Беларусі. Запускаем карані ўсё глыбей і глыбей. Чым менш. Слухайце, брат, скажыце, а як на вашу думку, чаму менавіта гэта духоўнасць капуцынская так добра, такі добры плёны прыносіць на Беларусі? Ну, пакліканне маеце, сапраўды маеце, дастаткова шмат, менавіта з Беларусі. Як вы думаеце, чаму менавіта ваша супольнасці так прыцягваюць, скажем, пакліканне з гэтай зямлі? Ну, гэта цяжка сказаць, а можа, як бы са свайго досвядчэння не магу сказаць, но што дзесьці, ну, мяне, прынамсі, ўразіла вось у братах, гэта такая
іх прастата, не, і такое вось быццё з людзьмі, як бы, ну, мы адчувалі сябе заўсёды вельмі, як моладзь сябе памятаю, мы адчувалі сябе заўсёды вельмі добра з братамі, мы ім давяралі, мы як бы ведалі, што калі якісьці там штосьці ў нас адбываецца, можна да іх звярнуцца, з імі можна было і паразмаўляць, і да споведзі схадзіць, з імі можна было таксама і пасядзець там пры агні, нейкую калбасу пасмажыць і павесяліцца. І вось як бы, ну, мяне гэта ўразіла асабіста, да, вось такая адкрытасць на людзей і такая, ну, ахвярнасць тады братоў, як бы, ну, спадзяюся, што цяпер мы таксама такія, але тады мяне гэта ўразіла вельмі моцна. Вось такая прастата і тое, што, ну, шмат часу у мяне ў парафіі браты будуюць касцёл яшчэ, я з Маладзечна сам паходжу, так. Вось, і як бы я проста, ну, бачыў гэта, што браты разам з людзьмі, там, мы насілі, памятаю, заўсёды прабач казаў, трэба цэглу там перанесці, каб заўтра трэба было штосьці рабіць, ну, каб працаўнікі мелі, хутчэй гэта рабілі. Ну і мы ішлі, насілі, і браты таксама разам з намі былі, не, там ці альбо трэба было прыбіраць тэрыторыю, зноў жа браты з намі былі. І як бы гэта вось такое, ну, такое якосьці нармальнае проста адносіны былі паміж намі, парафіяй і братамі, і гэта такая адна вялікая сям'я. Я думаю, што, магчыма, ну, менавіта вас гэта прывабіла, так? Ну, асабіста мяне, так, гэта вось такая прастата ў іх жыцці, адкрытасць такая, што... А колькі год вы мелі, калі прыйшлі да братоў? Я ўжо меў 20 год, мне здаецца. 20, ну, трэба расказаць усю гісторыю, так? Добра. Ну, гісторыя, ну, як бы, ну, цікавая трошка, таму што я скончыў школу і, у прынцыпе, я яшчэ не думаў ісці да братоў, не? Я ўвогуле вельмі позна пазнаёміўся з братамі, мне было 14 год ці 15. Вось, і я так пазнаёміўся, там пачаў хадзіць у парафію, мне падабалася, ўсё было супер. Вось, ну, і я скончыў школу, паступіў ва універсітэт тут у Мінску. Вось, і не думаў увогуле пра ордэн. Дзесьці там штосьці. Але які універсітэт? Гэта таксама цікава. Я вучыўся ў Беларускім дзяржаўным універсітэце на факультэце фізікі. Ну, так атрымалася. Там было проста найлягчэй паступіць. Вось, і... Ну, і я як бы вельмі не думаў пра гэта. Так, дзесьці, канешне, былі нейкія думкі, але такія, каб вось я там служыць Богу, ну, не. І, ну, але з часам гэта ўсё ж такі дзесьці там круцілася, працавала. Вось, і памятаю, пасля другога курса я ездзіў якісь рэкалекцыі, пілігрымкі, там усё думаў, што тут, як тут рабіць, прыняць рашэнне ж трэба. Ну, і ў канцы лета, ў прынцыпе, я вырашыў, што ўсё, я скончу вучобу, і тады буду думаць. Пакуль я як бы не магу вырашыць, ну, то буду вучыцца. А там тады будзе відаць, як скончу вучобу. Ну, і я, ў прынцыпе, распачаў 3-й курс. У верасні, все нормально, студэнты, ўжо там трэба пісаць працу навуковую, ўжо шукаў сабе нават прафесара, з которым буду это ўсё пісаць. Вось, ну, але была ў мяне такая размова з адным братам, вось мы размаўлялі пра пакліканне, там, нават, у прынцыпе, не размаўлялі. Мы размаўлялі пра ўсё іншае, ён так мяне пытае, ну, дык, а што з тваім пакліканнем? Ну, я кажу, нічога, думаю, вось, ну, пэўна, буду яшчэ вучыцца, тады ўбачым. Ён кажу, ну, добра, тады думай, але не забывайся пра гэта. Вось, і ўсё. І я проста вярнуўся да хаты і прыйшоў вечарам і сказаў, тата, я іду ў ордэн. Это быў першы ці другі курс? Это было пасля другого курса, 3-й я ўжо распачаў. Вось, і я кажу, що, тата, я іду ў ордэн. Вось, тата, конечно, не спаў да раніцы, я таксама не спаў да раніцы. Вось, ну і так выйшла, што я забраў дакументы з універсітэту і паехаў. Тады яшчэ брат Андрэй Жылевіч быў нашым настаяцелем у Беларусі, мы паразмаўлялі. Ён, конечно, запытаў, ці я, можа, ўсё ж такі скончу універсітэт. Я кажу, не, я ўжо вырашыў, не хачу. Вось, ну і так выйшла, мяне прынялі і ўжо 10 год ужо прайшло. Ці фізіка дапамагае ў жыцці манаскі? Не, ну, я думаю, што... Ці варта было скончыць, ці не? Варта. Я думаю, што... Не, як бы скончыць не трэба было. Гэта страта часу была для мяне цяпер ужо так. Вось. Але з гэтае дасвядчэнне, вось, калі ты жывеш у чужым горадзе, калі табе, як бы, трэба самому пра сябе праклапаціцца, трэба там... Ну, нават такія вельмі простыя рэчы, неяк там купіць праязны, заплаціць за кватэру, там, за інтэрнэт, за тое. І гэта ўсё ж такі, гэта, я лічу, што это было добрае такім, бо добры вопыт для мяне, таму што это вучыць такой адказнасці, што трэба, ну, як бы, пэўныя рэчы ты ніхто за цябе не зробіць, толькі ты. І таксама вучыць прыняцця рашэнняў, што
ну ёсць якаясь сітуацыя і я павінен вырашыць, я не магу цяпер там зазваніць да мамы, да таты, там да бабулі, ну папросту я павінен прыняць рашэнне. Вось і я думаю, што магчыма это мне таксама дапамагло прыняць рашэнне з часам, не, што вось я ўжо як бы зразумеў, што ну я дарослы, я вырашаю сваё жыццё, вось і я прымаю такое рашэнне. Ну таму гэта быў добры вопыт. Ну і таксама жыццё студэнцкае, ну вельмі прыгожа, я вельмі прыемна сабе ўспамінаю гэты час. Вось і мне потым лягчэй было ў семінарыі, калі трэба было вучыцца, у мяне ўжо быў нейкі вопыт сесія, я ведаў, што такое сесія, ведаў, калі трэба хвалявацца, калі не трэба хвалявацца, што ну, як бы мог ацаніць таксама выкладчыкаў, што тут можна неяк залічым. Ну так што гэта быў добры час, добры вопыт, сабе вельмі цаню яго. Добра, то можа мы яшчэ вернемся ў Беларусь і паразмаўляем пра дамы, які маеце, дзе менавіта служаць браты капуцыны ў Беларусі. Ну, у Беларусі, думаю, што трэба пачаць з Ліпнішак, там, дзе вось быў браткары, так, гістарычна. Вось, Ліпнішкі — гэта такая невялікая, ну, хаця досыць вялікая вёска пад Лідай, вось, і там браты служаць ад самага пачатку. І пасля ёсць у нас таксама дом у Слонімі, там пры касцёле святога Андрэя быў таксама вельмі цікавая гісторыя і касцёла, і кляштар, таму што кляштар знаходзіцца ў былой спартыўнай школе. Так, таму што там тэрыторыю касцёла забралі, там зрабілі стадыён. У нас нават тэрыторыя выглядае як стадыён, там калі прыглядзецца, калі убраць усе гэтыя агароджы. Там самыя спартыўныя браты жывуць. Так, можна сказаць, так. Вось, а касцёл у свой час быў складам солі. Там захоўвалася соль, пасля ён быў увогуле знішчаны, там ні даху, нічого не было, і туды прыйшоў брат Вітальд, таксама адно з першых пакліканняў тых яшчэ такіх таемных, і ён адбудоўваў, разам з парафіяй адбудоўваў гэты касцёл, аднаўляў яго. Вось, ну это таксама адна з такіх найстарэйшых. Тады, думаю, што Докшыцы, туды браты прыйшлі, там не было касцёла, ён быў спалены, калі не памыляюся, то падчас Другой светнай вайны немцы яго спалілі, драўляны быў, і браты зноў жа ўсё адбудоўвалі. Вось там праз якийсь час гэта быў таксама цэнтр нашай супольнасці ў Беларусі, бо там знаходзіўся наш настаяцель, там былі таксама першыя пачаткі нашай фармацыі, падрыхтоўкі, пастулят. Я таксама меў пастулят у Докшыцах, і я думаю, што для многіх нашых братоў Докшыцы это такое выключнае месца, бо такое першае месца звязанае з ордэнам, твой першы кляштар, першы дом. Ну і вельмі жачлівыя людзі таксама ў Докшыцах. Это ты там выязджаеш, і калі не вернешся, цябе памятаюць, табе рады, усміхаюцца, прымаюць, гэта супер. Вось, пасля Докшыц былі, думаю, Маладзечны трэба ўспомніць. Вось там зноў жа будуецца касцёл, усё яшчэ маем надзею, што хутка будзе збудаваны. Прыгажун стаіць. Ну, касцёл прыгажун, не хапае яшчэ якісь унутраны інтэр'ер там. Гэта ўжо часам. Так. А вось пасля Маладзечна Мінск, у Новай Баравой мы цяпер будуемся, запрашаем, дарэчы, ўсіх у нядзелю на 11 гадзін 4 кастрычніка на адпуст святого Францішка. Вось, будзе, дарэчы, таксама пасвячэнне крыжоў. Ксёндз біскуп Юрка Сабуцкі будзе пасвячаць, так што будзе прыгожа ўрачыстасць, запрашаем. Ну і каля Мінска Смалявіча таксама, там, дзе браты зноў жа пабудавалі касцёл святога Валянціна. І калі не памыляюся, то гэта ўвогуле адзіны ў Беларусі касцёл святога Валянціна. Ёсць там таксама фігура святога Валянціна, вельмі папулярная сярод маладых, як усе свадьбы вяселі прыязджаюць туды фатаграфавацца з ім, кветкі яму застаўляюць. Ну, і таксама у нас ёсць яшчэ адна наша прысутнасць, это ў Вільні. Ёсць парафія святога Барталамея. Гэта парафія персанальная, у такім сэнсе, што яна як бы не мае неабмежаванай тэрыторыі. Да этой парафіі прыналежаць беларусы, якія жывуць у Вільні. Вось там цяпер знаходзіцца братарыуш, і там ёсць імша толькі па-беларуску кожны дзень. Здаецца, акрамя панядзелка. Вось, і як бы гэта ў цэнтры горада, таму заўсёды, калі хтосьці будзе ў Вільні, то запрашаем адведаць беларускую імшу, памаліцца. Ну, яшчэ маеце пустэльню, так, наколькі я ведаю? Ну, гэта вось пералом. Пералом гэта пустэльня, да, гэта той дом, дзе жылі брат Караль і брат Крыспін. Вось ён там гэты дом. Гэты дом. Так, это невялічкая вельмі такая хатка, вельмі простая. І там таксама людзі адбудавалі касцёл, такую, можна сказаць, капліцу. Вось, і мы там, гэта парафія Гожа цяпер. І мы туды ездзім заўсёды 2 разы ў год, капуцыны стараемся па магчымасці на святога Юрыя, і вось недавно мы былі на ўспамін імя Марыі.
таму што такі тытул меў касцёл, які там быў раней. Вось, і 2 тыдні таму мы былі з братамі, і вельмі прыемна было туды прыехаць, таму што я асабіста быў там толькі другі раз, на гэтых урачыстасцях першы. І вельмі прыемна было, таму што людзі памяталі братоў. Там прыходзілі такія старэйшыя жанчыны, і яны кажуць, што я была маленькай, прыязджала тут да бабулі, памятаю брата Крэспіна, і гэта, канешне, вельмі прыемна. Вельмі так добра успамінаюць братоў, і нас заўсёды прымаюць і частуюць, як мы запрашаюць у госці. Гэта вельмі так прыемна. А браты былі пахаваныя тут у Беларусі? Карл і Крэспін? Так. Так, яны ў Ліпнішках пахаваныя каля касцёла. Слухайце, тады перайдзем да выгляду вашага. Давайте. Таксама вы змяніліся трохи за гэтых некалькі 200 гадоў, так, ад святога Францішка. Трохи інакш выглядаеце, ці аднак інакш не выглядаеце, не? Бо гэта таксама вельмі спорнае пытанне хабітовае. Пра тое, як выглядаў Францішак, спрачаюцца ўсе 3 галіны францішканскія, і кожны даказвае, што ён выглядаў так, як мы. Вось, у нас хабіт вельмі, я думаю, што самы просты з тых усіх, які ёсць у францішканаў, таму што у канвентуальных ёсць такая палярына тут доўгая, аж да паловы грудзей больш-менш. У братоў меншых яна карацейшая тут на плячах, а у нас як бы нічога няма, толькі каптур. Матэрыял. Не, на каптуры ідзе матэрыял. Каптур ідзе шмат, так. Вось, дарэчы, капуцыны, гэта ўвогуле назва пайшла ад гэтых каптураў, таму што з італьянскай мовы капучунорі гэта тыя, хто мае каптур, як бы такія каптуроўцы, неяк так. Дзеці, некаторыя говораць, што дзеці нас так называлі, проста ўбачылі, там называлі, смяяліся, і так неяк гэта прыжылося. Таму што пачатковая назва павінна была быць зусім другая, якасці больш прыгожая, радыкальная. Вось, а з часам засталося так капуцыны. Тыя нашыя браты, дарэчы, першыя, вось пра которых я ўспамінаў, Матэус Башо і Людвікс Васамброне, яны казалі, што як бы іх ідэяй было вяртанне да пачаткаў, зноў заўсёды это вяртанне да пачаткаў. Вось, і яны казалі, што наш хабіт якраз такі самы аўтэнтычны, і яны нават казалі, што ён мае такі знак крыжа, бо калі я раскладу рукі, то ён сапраўды такі крыж просты. Вось, і яны казалі, што мы ўкладаем на сябе крыж, так як святы Францішак. Вось, хаця гісторыкі, я дзесьці там чытаў, што ўсё ж такі больш да таго, што такі, як у братоў меншых быў Францішка хабіт, такі каптур адзяваўся на галаву. Вось. Але... Маеце яшчэ пас, так? Маем яшчэ пас, так. І таксама трэба камеру паказаць. Так, таксама, як і ўсе францішкані, мы маем пас, 3 вузлы, якія з часам... гэта, думаю, што многія ведаюць, гэта нашы шлюбы, абеты, якія мы складаем, паслухмянасць, чысціня і убоства. Вось, хаця, зноў жа, некаторыя гісторыкі кажуць, што спачатку гэтыя вузлы не мелі такога значэння, і сапраўды, калі паглядзець на старыя абразы, які вісяць у нас у кляштарах, там у братоў магло быць і 5, і 6, і 8 гэтых вузлоў. Вось, але з часам як бы затрымаліся на 3. Але які сэнс тады яны мелі? Вось я так як бы да гэтага не дайшоў, нідзе не прачытаў, так. Толькі тое, што ўбачыў, дзесьці прачытаў. Цяпер мы як бы гэта так інтэрпрэтуем, як такі, як сімвал шлюбаў. Вось, і ружанец. Многія з нашых братоў таксама, не ведаю, там бачна ў камеры ці не, таксама маю, многія з нашых братоў носяць ружанец. Таму, гэта звязана з нашай такой пабожнасцю да Маці Божай, і якая заўсёды мела вялікае значэнне ў жыцці ўсіх францішканаў, таму што Францішак, ведаем, ён меў вялікую пабожнасць да Маці Божай, і гэта перайшло таксама да нас. Вось, і з гэтага мы таксама носім ружанцы пры пасе. Вось. Яшчэ адно пытанне, напэўна, яго вельмі часта задаюць. Я, напрыклад, першае, што я запыталася, калі пазнаёмілася з капуцынамі, ці ўсе капуцыны павінны насіць бараду? Дарэчы, гэта таксама цікавая гісторыя. Не, цяпер у нас як бы няма такога строгага абавязку, што вось барада і ўсё, і не можа быць без барады. Гэта таксама звязана з тым першым пачатковым перыядам нашай гісторыі, таму што браты, калі ім пагражала небяспека, іх хацелі ліквідаваць, яны схаваліся ў кляштары камедулаў. Камедулы — это такі вельмі радыкальная супольнасць манаская, яны жывуць у маўчанні, вельмі суровыя, строгія. І вось, і яны мелі бароды, камедулы насілі бароды, таму што, наколькі я ведаю, у той час барада — гэта не кожны мог мець бараду. Гэта было такой ласкай якісьці, трэба было мець дазвол, каб мець бараду. Святары і як бы духоўныя асобы, манахі павінны былі хадзіць без барады.
Вось і браты у той час калі хаваліся там у камедул, гэта было некалькі месяцаў, але яны некаторыя звычаі сабе прынялі ад камедулаў. І вось адным з такіх звычаяў гэта барада, і пасля таго як яны ўжо атрымалі дазвол ад папы на аўтаномію і на такую незалежнасць, яны таксама атрымалі такі прывілей, што могуць насіць бараду, могуць мець бараду. Вось, З кім павядзешся? Так, можна сказаць так. І вось так барада ўвайшла у нашу сям'ю францішканскую. Цяпер гэта не абавязкова, так? Калі хто хоча. Калі хто хоча, да. Але так у навіцэце, дарэчы, у нас было так, што нам не вольна было, нельга было стрыгчы бараду, і гэта быў, канешне, кошмар. Таму што ў ўсіх яна расце па-рознаму, і калі яшчэ хтосьці ніколі не меў, то гэта выглядала вельмі смешна, але у вашых супольнасцях такая вельмі такая цікавая рэч. Я, напрыклад, спаткалася з гэтым так, што ўсе называюць адзін аднаго братам, незалежна ад таго, ці мае святарскі пасведчанне ці не. Такая асаблівасць, так, братэрская, вельмі братэрская супольнасць. Чым адрозніваюцца браты ад святароў, братоў святароў, можа так? Якія абавязкі, як гэта у колькасці, колькі братоў, колькі святароў, і таксама абавязкі, што яны могуць рабіць. Галоўнае, канешне, адрозненне это тое, што браты не святары, не цэлебруюць імшу і сакраментаў. Гэта так вельмі проста. Вось, а у прынцыпе, у нічым іншым мы вельмі не адрозніваемся. Выконваем такія, бо калі мы маем якісь абавязкі ў нашым доме, ў кляштары, то гэта ўсё падзелена. Прыбіранне, там няма так, што браты не святары прыбіраюць, а святары там і цэлебруюць імшу і казанні прыгожыя гавораць. Не, у нас такога няма. Просто абавязкі ў хаце падзелены паміж кожным, і кожны мае якісьці свае, і іх там пільнуе. Вось, канешне, браты не святары, праз тое, што маюць больш вольны, не тое, што больш вольны час, тое, што яны не маюць абавязку душпастарскіх у цэлебрацыі сакраментаў ці імшы, яны могуць прысвяціць сябе. Напрыклад, у нас братавойтка, думаю, што таксама многія ведаюць братавойтка нашага здокшыць. Вось, ён выдатны кухар, просто геніальны кухар, такіх я яшчэ ў нас у ордэне не спатыкаў. Вось, і ён вельмі з радасцю выконвае гэту паслугу, служыць братам, вось, клапоціцца заўсёды пра нас. І таму, але калі хтосьці з братоў мае якосьці жаданне вучыцца штосьці, не абавязкова тэалогію, што заўгодна, і пасля гэтым служыць людзям, то гэта не праблема, это заўсёды можна вырашыць і скончыць. Я ведаю, што браты нашы заканчвалі якісьці курсы сацыяльнай дапамогі, якісьці хтосьці мастацкія, калі хтосьці больш здольны. Ёсць заўсёды магчымасць развіваць свае таленты. Калі ты штосьці умееш і хочаш рабіць і служыць гэтым людзям, то заўсёды ёсць магчымасць развівацца і выконваць гэта. Тут нам на Ютубе пішуць прывітанне ад супольнасці францішканскай моладзі. Дарэчы, прывітанне. Я абяцаў, што перадам прывітанне мінскай супольнасці. Яны прыпомніліся, так. І таксама яшчэ адзін аднакурснік, Міхась Дайняк, таксама перадае прывітанне. Дзякуй вялікі. І, можа, яшчэ такое пытанне. Як вы пачалі размаўляць пра брата Войтка, то, можа, трохі паразмаўляем, акурат, гэта таксама вельмі пра душпастарства ваше, бо некалькі тыдняў таму спаткаліся з братам, і ён з такім захапленнем апавядаў пра курсы для дзяцей кулінарныя, якія праводзяць. Гэта 20 мінут усе здымкі і не рушыцца. Трэба паглядзець. Гэта неверагодна. Так. Якія маеце такія асаблівасці ў душпастарстве капуцынскім такім? Я думаю, што гэта, канешне, нашы такія супольнасці францішканскія, вось так, як гэта моладзь моя францішканская з Мінску, которая прывітанне перадавала. Вось, у нас цяпер мы ствараем такую структуру, такую супольнасць францішканскай моладзі, вось, ва ўсіх нашых супольнасцях, нашых парафіях, і маем надзею, што з часам эта супольнасць разрасцецца і будзе такая большая. Вось, інвестуем у моладзь і проста стараемся перадаць ім духовасць святога Францішка, і каб яны таксама, калі хтосьці, камусьці яна падабаецца, каб маглі тым жыць, каб маглі развівацца ва ўсім гэтым. Вось, гэта для моладзі. Калі мы говорим пра старэйшых, то гэта, думаю, што 3-й ордэн свецкіх. Вось, таксама, таму што
шмат людзей свецкіх хацела ісці за Францішкам, калі ён яшчэ жыў. Вось, і не толькі там браты, але не ўсе маглі стаць братамі. Вось, і таму Францішак як бы заснаваў 3-й ордэн, так мы называем, бо мы так для сябе мы это ўсё абагульніваем вельмі, і ёсць 1-шы ордэн, гэта вось 3 галіны мужчынскія, францішкане, капуцыны і канвентуальныя. Тады ёсць 2-гі ордэн, гэта ўсе жаночыя ордэны, там Святой Клары, якія паходзяць. Вось, і ёсць 3-й ордэн свецкіх, вось, дзе свецкія людзі, якія, можа, ўжо маюць сям'ю, альбо з якісь прычын не могуць уступіць у ордэн і жыць у кляштары, яны могуць таксама жыць той духоўнасцю францішканскай, яны таксама складаюць, ну, гэта такія больш абяцанні, і праходзяць такія этапы фармацыі, таксама это вельмі падобна да нашага жыцця ў ордэне, толькі што яны застаюцца ў свеце, і пасля яны таксама з'яўляюцца такімі сведкамі увогуле веры, але таксама такой францішканскай духовасці, радасці, гэта супакою у сваім асяроддзі, дзе яны ідуць. Вось. Ну, а так, акрамя гэтых, мы, канешне, займаемся такім стандартным душпастэрствам, скажам, у Беларусі. Гэта і пры нашых парафіях ёсць Легіён Марыі, ёсць Неўкотухуменат, ёсць, што там, дзе яшчэ ёсць, міністранты, вядома, гэта заўсёды. Ну і такім, я думаю, таксама характарыстычнай, можа, рысай нашага ордэна з'яўляецца эта споведь. Вось, дарэчы, учора мы ўспаміналі святога Айца Піо, капуцына, который быў менавіта славуты праз тое, што спавядаў проста гадзінамі, там, днямі сядзеў у канфесіянале, прымаў людзей, служыў ім праз гэта. Вось, я думаю, што ўсё ж такі ў нас гэта яшчэ жыве, і гэта працягваецца, і праз гэта людзі звяртаюцца да нас па споведь, просяць, каб ім дапамагчы. Дарэчы, апекуном нашай кустоды, гэта нашай адзінкі ў Беларусі, з'яўляецца благословленный Ганарат Казьмінскі, это польскі капуцын, які таксама, як Айцец Піо, быў такім вязням канфесіяналу, яго часамі называюць. Ён гадзіны праводзіў у канфесіянале, і прычым патаемна вельмі цікавая постаць, тому што патаемна закладаў манаскія супольнасці. Гэта было зноў жа за часоў царскіх, калі не можна было ствараць новых супольнасцяў, не можна было адкрываць кляштары, не можна было прымаць кандыдатаў, а ён то ўсё рабіў у канфесіянале патаемна, і ён, калі я не памыляюся, заснаваў 27 манаскіх супольнасцяў. Большасць з іх это бесхабітовыя сёстры і браты бесхабітовыя, якія існавалі. Вось, і гэта быў такі магутны рух, што яны сягнулі аж да Расіі, да Санкт-Петербургу і далей. Ну, это было вельмі такі, это быў нестандартны, не такі, як мы прызвычаіліся, да, што кляштар, супольнасць, толькі гэта былі сапраўдныя манахіні, сёстры, у большасці это былі сёстры, але былі таксама і браты, але якія жылі ў свеце, праводзілі таемнае жыццё ў свеце. Так як благословны Ганарат, дарэчы, пісаў у сваіх лістах, што так як Маці Божая, яна нічым не адрознівалася ад людзей, сярод якіх жыла, але была ў пэўным сэнсе кансакраванай, была прысвечаная Богу і несла Хрыста людзям, тым, сярод якіх жыла, зусім не адрозніваючыся ад іх. І вось гэта была як бы галоўная ідэя ўсіх гэтых манаскіх супольнасцяў, што яны нармальна працавалі, хадзілі на працу, жылі нармальным жыццём, але праз сваё жыццё павінны былі даваць сведчанне Бога, веры і служыць так. Ці захавалася такая, не ведаю, апека, можа, капуцынаў над гэтымі бесхабітовымі сёстрамі, так, на сённяшні дзень? Яны поўнасцю аўтаномныя ад вас? Не, ну, як манаскія супольнасці, яны, канешне, аўтаномныя, яны самі там жывуць сваім жыццём, але ёсць, канешне, ёсць эта сувязь. Вось, на жаль, у нас у Беларусі тых сясцёр не так шмат, і калі не памыляюсь, большасць дзесьці там на Гродзеншчыне, досыць далёка ад нас. Вось, але, канешне, калі ёсць магчымасць, яны нас запрашаюць і на рэкалекцыі. Вось, і увогуле, як бы, ну, адчуваецца гэта такая духоўная сувязь паміж імі і намі, не? Гэта ёсць. То, можа, яшчэ такое пытанне для тых, хто так загарыцца гэтым духам святого Францішка, так, і будзе піхацца ў дзверы да капуцынаў, як ім гэта рабіць, як выглядае фармацыя капуцынаў, да каго звярнуцца, калі хтосьці адчувае, ці ёсць якія-небудзь спатканні, напрыклад, для хлопцаў? Звяртацца трэба да мяне, бо я нядаўна адказны за пакліканні ў нас у Беларусі. Вось, наконт спатканняў яшчэ гэта ўсё ў праекце пакуль што, ну, тым больш гэты час эпідэміі таксама нас абмяжоўвае. Вось, але ўвогуле трэба скантактавацца са мной, можна знайсці нас на Фейсбуку,
напісаць там, напрыклад, альбо таксама напісаць на mail belarus.ofmcap@gmail.com. Вось, і альбо яшчэ нават калі вы ведаеце дзесьці кагосьці брата, то можна звярнуцца да яго, ён дасць да мяне кантакт. Вось можна, і тады будзем размаўляць, там ёсць свае працэдуры, але то ўсё можна вырашыць. Вось, і пасля на дадзены момант наша фармацыя падрыхтоўка выглядае так, што на жаль ўсё адбываецца за мяжой. Вось, на жаль, з аднаго боку, на жаль, але з другого боку гэта таксама узбагачае чалавека, заўсёды ўбачыць, як жывуць людзі за мяжой, і заўсёды адкрывае твой розум на якісьці, што не павінна быць. Я памятаю, што для мяне такім самым важным было тое, што не павінна быць так, не? Вось я прызвычаюся, што павінна быць так, так і так. Ты прыязджаеш у іншы край, там людзі робяць зусім па-другому, і ты разумееш, не павінна быць, можна зрабіць гэта па-другому. І вось гэта такі вельмі багаты вопыт. І цяпер гэта выглядае так, што першыя этапы яны адбываюцца ў Польшчы. Гэта пастулят. Першы год, калі кандыдат прыглядаецца да ордэну, і таксама супольнасць прыглядаецца да кандыдата, ці ён можа быць у супольнасці, таму што не кожны можа быць капуцынам. Трэба патрэбныя пэўныя і рысы характару, і ўвогуле асабовасць свая павінна быць пэўная. Усё ж такі не кожны, скажем так. Вось, і гэты час ёсць для таго, каб паглядзець. Супольнасць таксама прыглядаецца, падыходзіць, не падыходзіць чалавек. Вось, калі ўсё ж такі супольнасць сцвярджае, што чалавек падыходзіць, і кандыдат таксама хоча быць капуцынам, тады пачынаецца другі этап, гэта навіцыят, калі мы атрымоўваем хабіт. І вось, гэта ўжо такі сціслы час падрыхтоўкі да першых шлюбаў. Навіцыят таксама трывае 12 месяцаў. І тады складаюцца першыя шлюбы, кандыдат складае першыя шлюбы і становіцца паўнапраўным ужо членам нашай супольнасці, капуцынам. І далей ёсць трэці год, гэта постнавіцыят, калі браты здабываюць такое дасвядчэнне душпастарскае і не мае яшчэ навукі. Это залежыць заўсёды ад таго, як зарганізоўваецца гэты год, але я, напрыклад, мой год выглядаў так, што мы хадзілі ў хоспіс, дапамагалі як санітары, як валанцёры, мы хадзілі ў сталовую для бездомных, мы хадзілі таксама у такі цэнтр сацыяльнай дапамогі, там былі людзі, которые прыхадзілі на дзень, а таксама былі, которые там увесь час жылі, і мы просто праводзілі з імі час, маліліся з імі, спявалі, рабілі якісьці заняткі. Вось, і такія розныя яшчэ рэкалекцыі, удзел, вось такі вопыт душпастарскі. А пасля ўжо пачынаецца навука, 2 гады філасофіі, зноў ужо ў Польшчы. Пасля 2 гадоў філасофіі браты едуць у Італію, дзе вывучаюць тэалогію 3 гады, і ўсё, і пасля гэтага вяртаюцца ў Беларусі, жывуць. А калі, напрыклад, хтосьці выбірае шлях брата, не айца, а брата, то як выглядае яго фармацыя? Гэта ўжо будзе залежыць ад яго і таго, як вырашаць настаяцелі. Калі ён хоча, ён можа вучыцца далей. Это няма перашкоды, няма такога правіла, што калі хтосьці не святар, то не можа вучыцца. Не, абсалютна можна вывучыцца далей, здабыць адукацыю, дыплом, вось, і не быць святаром. А калі брат думае, што тэалогія не спатрэбіцца, ён лепш што-небудзь іншае будзе вывучаць, то таксама не праблема. Можа штосьці іншае, універсітэт якісьці іншы скончыць, якісьці курсы, і пасля... Галоўнае, заўсёды галоўнае, каб пасля гэта выкарыстоўваць, каб пасля гэтым была магчымасць служыць людзям, братам. Вось, так што ёсць такая свабода. Цяпер ёсць так, у нас у ордэне, прынамсі, ёсць так, што размаўляюць з братамі, пытаюцца, чаго, што вось у чым ты сябе найлепей адчуваеш. Ёсць, конечно, сітуацыі, калі трэба папросту выконваць тое, што табе кажуць, бо няма іншых, не зробіш па-іншаму, просто так трэба. Але так увогуле ў больш такіх паважных сітуацыях, то ёсць магчымасць паразмаўляць, прыняць супольнае рашэнне, і што будзе найлепей і для цябе, і для супольнасці.
Ну таксама маеце такую незвычайную рэч, як, напрыклад, чула аб гэтым, спраўджаем, ці гэта так ці не, што, напрыклад, размаўляецца з кандыдатам, можа бы, ён хацеў працаваць у іншай кустодыі, так, што як бы пакліканне з Беларусі Так. прапануецца, каб паехалі дзесьці, напрыклад, на Венгрыю, так, добра кажу? Так, ёсць у нас браты ў Венгрыі, так, два браты з Беларусі, яны як бы ўжо уступілі ордэну Венгрыі і належаць да той супольнасці венгерскай. Ну, я бы не сказаў не тое, што бы кожнаму прапануецца, але калі хтосьці з братоў, з кандыдатаў, як бы мае такое прагненне, то ну, ніхто яму не будзе перашкаджаць. Не? Калі хтосьці хоча паехаць дзесьці, там адчувае якосьці такое пакліканне місійнае, можна ў пэўным сэнсе сказаць. Ну, бо у Венгрыі братоў вельмі мала, і яны вельмі абрадаваліся гэтым братам, кандыдатам нашым з Беларусі, которые прыехалі, што іх так умацавалі іхную супольнасць. Таму як бы кожны кандыдат вольны. Нібы няма такога правіла, што калі я паходжу з Беларусі, то я павінен абавязкова служыць у Беларусі. Не, як бы мяне прымае мясцовая супольнасць капуцынаў. Ці ў Беларусі, ці ў Польшы, ці ў Венгрыі, ці ў Італіі. І там, дзе я звяртаюся, якая супольнасць мяне прыме, да той супольнасці я пасля і належу. Ну, а яшчэ таксама раздаеце пакліканне там у Афрыку, чула, што паехалі, так, у Грузію. Ёсць у нас так. Вельмі шчодра. Таксама гэтым мы ганарымся, гэтымі двамя братамі, нашымі місіянерамі. Так, брат Олег Вайцяховіч, ён, дарэчы, быў тут пробышчам у Мінску некалькі год і паехаў у Грузію. Вось, а брат Валерый Кунгер, ён не святар, ён паехаў у Габон. Вось ужо хутка будзе 2 гады, як ён там у Габоне, у Афрыцы. Ну, місійнае пакліканне гэта заўсёды так трошкі асобна, таму што і наш генерал, і таксама папа неаднойчы заахвочвалі, што нават калі не хапае на месцы братоў, але ёсць місійнае пакліканне, то трэба дазваляць ім ехаць, не? Таму што гэта... Ну, з місіямі это заўсёды вырашае... Як бы на місіі нікога не вызначаюць. Можа, настаяцель можа запрапанаваць табе, але ты павінен прыняць гэта рашэнне, ці я хачу ехаць, ці я не хачу ехаць. Часцей за ўсё, як бы браты самі просяць, говораць, я бы хацеў паехаць на місіі, ці ёсць такая магчымасць. Вось, і тады ідзе, канешне, патрэбны час падрыхтоўкі, бо это заўсёды трэба вывучыць мову, прынамсі. Вось, калі мы говорим пра Афрыку, то там трэба было і кісці прышчэпкі рабіць ад хвароб тых розных. Вось, так што заўсёды ёсць час прыгатавання. Вось, і пасля брат выязджае на місіі і служыць. Ну, але гэта заўсёды, як бы, для нас гэта такі гонар і радасць, што вось наша супольнасць у Беларусі ўжо у пэўным сэнсе настолькі моцная, што мы можам нават падзяліцца братамі, да? Што можам кагосьці там выслаць на місіі ці за мяжу. Вось гэта заўсёды прыемна і заўсёды радасць. Ну, гэта такая евангельская матэматыка, так? Аддаў, атрымаў яшчэ больш. Так гэта выглядае. Так, больш-менш. Час нам троху ўжо ўцякае, і яшчэ шмат пытанняў маем, але, ну, трэба папросту, ведаеце, можа, так, наканец, яшчэ прарэкламую, так, сёння менавіта як рыхтавалася нашага спаткання, маеце сайт свой, можа, гэта варта яшчэ сказаць аб гэтым, каб мелі доступ да гэтага. Ёсць наш сайт, Капуцыны Бай, вось, але хачу таксама зрабіць рэкламу, што ў хуткім часе з'явіцца новы сайт, ну, як бы ён застанецца той жа, толькі будзе выглядаць ужо іначай, будзе больш сучасны, больш прыгожы. Вось, маю надзею, што на працягу месяца гэта ўжо будзе пытанне вырашана, так што заахвочваю, так. Таксама ёсць у нас Facebook, заахвочваем, сачыць за Фейсбукам, і Капуцыны ў Беларусі ёсць група, ёсць таксама групы асобных парафій нашых, у Смалявічах, у Маладзечні, ёсць YouTube-каналы нашых супольнасцяў таксама, і ў Маладзечні, і ў Мінску парафія Святого Францішка. Вось, таму впісывайце Капуцыны, шукайце інфармацыю і, канешне, запрашаем адведваць нас, стаўце лайкі. Інстаграм маеце? Інстаграм яшчэ не, але ў перспектыве будзе таксама Інстаграм. Дзякуй вялікі вам за размову, і таксама, можа, ад імя ўсіх кансакраваных, і, можа, духоўных і не толькі, хачу падзякуй таксама за на твае рукі, брат, за справу брэвіярыю. Так сёння таксама перад перадачай так размаўлялі, што менавіта так гэта несамавіта, калі ты можаш маліцца на сваёй роднай мове гэтымі брэвіярамі. Дзякуй вам вялікі за гэты ўклад і за ўсё тое, што робіце ў нашым касцёле вельмі энергічна, і заўсёды капуцынаў шмат, і ўсюды. І дзякуй таксама за ваше асабістае служэнне, за ваше асабістае пакліканне, за тое, што прыйшлі да нас, падзяліліся
паразмаўлялі, вельмі цікавая размова выйшла. І дзякуем вялікі, пахвалёны Езус Христос. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.